Таго, хто пазбаўлены веду пра вялікі вярх, нельга лічыць брахмам. Накладнае слова ўжытае ў связи брахмавідам, што значыць, які валодае ўсёй паўнатой веду пра Всявышняга. Дасведчаны браман можа здзейсняць ачышчальныя абрады для тых, хто належыць да ніжэйшых кастаў, кшатраў і вайшяў. Для шудраў такія абрады выводзяцца. Брахманы з'яўляюцца духоўнымі настаўнікамі, жрацамі ў сем'ях кшатраў і вайшяў. Махараджа Нанда быў вайшям і лічыў Гаргамуню аднім з лепшых брахманаў. Таму ён папрасіў яго правесці ачышчальны абрад для сваіх прыёмных сыноў, Крышны і Баларамы. Нанда сказаў, што не толькі гэтым хлопчыкам, але і ўсім людзям адразу пасля нараджэння неабходны ў якасці духоўнага настаўніка дасведчаны браман. Выслухаўшыся яго, Гаргамунь адказаў: Васудэва паслаў ачышчальныя абрады для гэтых двух хлопчыкаў, асабліва для Крышны. Але, калі я гэта зраблю, могуць падумаць, што Крышна сын Дэвакі, паколькі я сямейны жрец Ядавы. Гаргамунь з дапамогай астралагічных разлікаў устанавіў, што Крышна быў сынам Дэвакі, чаго Махараджа Нанда не ведаў. Гаргамунь даў зразумець, што і Крышна, і Баларама сыны Васудэвы. У Врындаване было вядома, што Баларама гэта сын Васудэвы, бо тут знаходзіліся ягоныя маці Рахіні. Але Махараджа Нанда не ведаў, што Крышна таксама ягоны сын. Гаргамунь намёкам адкрыў яму, што Крышна сын Дэвакі, і папярэдзіў, што калі ён правядзе ачышчальны абрад, то злосны грэшны Камса зразумее, што Крышна гэта сын Дэвакі і Васудэвы. Астралагічныя разлікі паказалі, што Дэвакі не магла нарадзіць дзіця жаночага полу, хаця ўсе думалі, што ейным 8 дзіцём была дзяўчынка. Такім чынам Гаргамунь даў зразумець Нанду, што дзяўчынка нарадзіла Яшода, а Крышну Дэвакі, і што дзяцей памянялі. Гэта дзяўчынка, дурга, паведаміла Камсу, што дзіця, якое павінна яго забіць, ужо нарадзілася недзе ў іншым месцы. Гаргамунь сказаў: калі я дам твайму дзіцяці слову дзяўчынкі пацвердзіцца, то можа здарыцца, што злы дзень дэмон прыйдзе сюды і заб'е яго адразу пасля абраду нарачэння імем. Але я не хачу наклікаць на вас бяду. Выслухаўшы Гаргамуня, Махараджа Нанда сказаў: калі гэта небяспечна, то не варта ладзіць пышную цырымонію. Будзе лепш, калі ты проста выканаеш ведычны гімн і зробіш абрад ачышчэння. Мы належым да касты двойчы народжаных, і я хачу скарыстацца тваім прыходам. Прашу, дай дзіцяці імя без лішняй пышнасці. Махараджа Нанда хацеў захаваць гэту цырымонію таямніцы і ў той жа час скарыстацца прыходам Гаргамуні і папрасіць яго правесці ачышчальны абрад. Саступіўшы гарачым просьбам Махараджа Нанды, Гаргамунь таемна правёў цырымонію нарачэння імем у хляве, дзе Махараджа Нанда трымаў карову. Ён паведаміў Нанду, што сын Рахіні прынясе шмат радасці сваёй сям'і і сваім родным, таму яго будуць называць Рама. У будучыні ён праславіцца сваёй незвычайнай сілай і будзе насіць імя Баладэва. Паколькі з законным нараджэннем твая сям'я і сям'я Яду сталі яшчэ больш блізкія, яго таксама стануць называць Санкаршанам, дадаў Гаргамунь. Такім чынам, ён назваў сына Рахіні 3 імёнамі: Баларама, Санкаршана і Баладэва. Але брахман не адкрыў таямніцы і не сказаў, што Баларама таксама з'явіўся ва ўлоне Дэвакі і быў затым перанесены ва ўлоне Рахіні, што Крышна і Баларама родныя браты, паколькі першапачаткова яны сыны Дэвакі. Гаргамунь затым сказаў Махараджа Нанду, што да твайго сына, то ён прымаў розныя абліччы розныя югі або эпохі. Спачатку ён быў белага колеру, потым чырвонага і нарэшце жоўтага, а зараз нарадзіўся чорным. Акрамя таго, раней ён быў сынам Васудэвы, таму яго будуць называць не толькі Крышна, але і Васудэва. Некаторыя будуць называць яго Крышнам, а некаторыя Васудэвам. Але адно ты павінен ведаць цвёрда: у твайго сына вельмі шмат іншых імёнаў, звязаных з ягонымі шматлікімі дзеяннямі. Гаргамунь далей загадаў, што сын Нанды будуць таксама называць Гіридхары, бо ён зробіць небывалы подвиг, падніме ўзгорак Гавардхана. Паколькі Гаргамунь быў астролягам, ён ведаў усё і пра мінулае і пра будучыню. Ён казаў: мне вядома ўсё пра яго дзеянні і імёны, але іншым яны невядомы. Гэтае дзіця даставіць шмат радасці ўсім пастухам і каровам. Ён будзе вельмі знакаміты і любімы ва Врындаване і прынясе табе разнастайныя выгады.
Дзякуючы ягонай прысутнасці ты пераадолееш усе беды матэрыяльнага жыцця насуперак тваім ворагам. О, кароль Враджа, працягваў Гаргамуні, у сваіх ранейшых нараджэннях гэта дзіця не раз абараняла праведнікаў ад рабаўнікоў і зладзеяў там, дзе слабела дзяржаўная ўлада. Твой сын толькі магутны, што той, хто стане ягоным адданым, будзе непаражальны для ворагаў. Падобна на тое, як паўбагоў заўсёды абараняе Господ Вішну. Адданы твайго сына будуць знаходзіцца пад абаронай вярхоўнай асобы Бога Нараяна. Гэта дзіця будзе такім жа моцным, прыгожым і багатым, як сам Нараяна. Таму раю цябе усяляк аберагаць яго, каб ён рос без перашкодаў. Іншымі словамі, Гаргамуні сказаў Махараджу Нанду, што паколькі той вялікі адданы Нараяна, Господ Нараяна даў яму сына, Брахма таксама папярэдзіў, што хлопчыка будзе пераследаваць мноства дэманаў, таму Махараджу Нанду варта быць асцярожным і усяляк засцерагаць яго. Так Гаргамуні пераканаў Махараджу Нанду, што ягоным сынам стаў сам Нараяна. Ён напісаў розныя боскія якасці сына Нанды. Паведаміўшы ўсё гэта, Гаргамуні вярнуўся дадому. Махараджа Нанда вырашыў, што ён самы шчаслівы чалавек у свеце, быў вельмі задаволены тым, што атрымаў ад Гаргамуні дабраславення. Неўзабаве пасля гэтага Баларам і Крышна пачалі поўзаць на карачках, даставляючы шмат радасці сваім маці. Званочкі у іх на поясе і на шчыкалатках меладычна звінелі пры кожным руху. Часам, як усе іншыя дзеці, яны каго-небудзь палохаліся і тут жа спяшаліся пад абарону сваіх маці. Бывала, што яны падалі ў гліну і бруд на вуліцах Врындавана і вярталіся запэцканай глінай. Маці шаравалі іх шафранам і сандалам, але поўзаючы па вялікай гліне, яны зноў вымазаліся ў ёй. Як толькі дзеці падпаўзалі да сваіх маці, Яшода і Рахіні бралі іх на рукі і, накрыўшы канцом сары, давалі ім грудзі. Калі дзеці смакталі грудзі, маці заўважылі, што ў іх рэжуцца зубкі, і радаваліся таму, што іхныя сыны растуць. Часам гарэзлівыя хлапчукі запаўзалі ў хлеў, чапляліся за хвасты целяту і паднімаліся на ногі. Спалоханы целята пачыналі бегаць па хляве, цягнучы дзяцей па гліне і каровім гноі. Тады Яшода і Рахіні склікалі сваіх суседак Гопі полюбавацца вясёлым відовішчам. Гледзячы на дзіцячыя забавы Господа Крышны, Гопі адчувалі незямное шчасце і гучна смяяліся ад задавальнення. Крышна і Баларама былі такімі няўрымслівымі, што іх маці Яшодзе і Рахіне раз-пораз даводзілася кідаць хатнія справы, бараняць іх ад кароў і быкоў, малпаў і птушак, ад вады і агню. Увесь час, трывожачыся пра дзяцей і клапоцячыся па гаспадарцы, жанчыны не ведалі супакою. Вельмі хутка Крышна і Баларама пачалі стаяць на нагах і па расе хадзіць. Калі хлопчыкі навучыліся хадзіць як след, да іх далучыліся сябры аднаго з імі веку, і разам яны дастаўлялі ні з чым не параўнальную трансцэндэнтную радасць Гопі, асабліва Яшодзе Рахіні. Усе Гопі, сяброўкі Яшоды і Рахіні, атрымлівалі асалоду ад дзіцячых свавольстваў Крышны і Баларама ў Врындаване. Для таго, каб пачуць яшчэ большую духоўную асалоду, жанчыны збіраліся разам і прыляліся да Яшоды скардзіцца на няўрымслівых хлапчукоў. Крышна сядзеў побач з матухнай Яшодай, старэйшыя Гопі пачыналі скардзіцца на яго так, каб ён гэта чуў. Яны казалі: «Дарагая Яшода, чаму ты не прыструніш свайго гарэзу Крышну? Кожную раніцу, кожны вечар, калі надыходзіць час даіць кароваў, ён разам з Баларамам лазіць у нашы дамы і хату, яны выпіваюць у кароў усё малако. Таму, калі мы прыходзім даіць кароў, мы вяртаемся з пустымі збанамі. Калі мы пачынаем дакараць Крышну і Балараму за гэтыя свавольствы, так не усміхаюць, можам зрабіць. Акрамя таго, твае Крышна і Баларама баюцца тым, што крадуць у нас ёгурт і масла, дзе б мы іх не захоўвалі. Калі ж мы застаем іх знянацку, яны кажуць: «Чаму вы вінаваціце нас у крадзяжы? Вы што думаеце, у нас дома мала ёгурта і масла?» Часам яны малацяць іх малпам. Калі ж малпы наедаюцца волю і больш не хочуць ісці, хлапчукі бурчаць:
Гэтыя маю нічога не вартыя. Нават малпы не хочуць іх есці. Тады яны разбіваюць чыгуны і раскідваюць вакол чарапкі. Калі на цёмным месцы, спецыфічная баларама знаходзіць іх у цемры дзядзяню надзетых на іх упрыгожанняў. А калі яны не могуць знайсці схаванае масла і ёгурт, яны ідуць да нашых малых і шчыплюць іх, пакуль тыя не заплачуць, а потым уцікаюць. Калі, баючыся гэтага рэзу, мы падвешваем чыгуны з маслам і ёгуртам высока пад столлю, каб яны не маглі іх дастаць, яны імкнуцца дабрацца да іх, складаючы розныя дошчачкі на ступ. Яны прадзіраўліваюць чыгуны, таму лепш здымі са сваіх дзяцей усе прыгожанні. От каз я што казала. Добра, я здыму з крышнай каштоўнасці, каб ён не бачыў на мэры схаванае масла. Але Гопі тут жа папярэдчылі: не рабі гэтага. Які сэнс здымаць з яго каштоўнасці? Мы не ведаем, што гэта за хлопчыкі, але нават без усялякіх упрыгожанняў яны распаўсюджваюць вакол ззяння, і таму бачыць усё нават у цемры. Тады я што сказала: што ж, тады як след хаваць і ваша масла і ёгурт, каб яны не маглі іх дастаць. На гэта Гопі адказвалі: мы так робім, але калі мы занятыя гаспадарчымі справамі, гэтыя гарэзы прабіраюцца ў нашы дамы і гарэзнічаюць там. Бывае, што калі іх не атрымоўваецца выкрасці масла і ёгурт, яны ад прыкрасці моршацца ці плююць на чыста вымытую падлогу. Ты толькі паглядзі, як твой сын слухае нашы скаргі. Цэлы дзень ён прыдумляе, як выкрасці ў нас масла і ёгурт, а зараз сядзіць мошкі спакойна, як пастухмяны хлопчык. Ты толькі паглядзі на ягоны твар. Калі Яшода, якая ўжо вырашыла пакараць сына, бачыла ягоны жаласны тварык, яна ўсміхалася і адмаўлялася ад свайго намеру. Аднойчы, калі Крышна і Баларама гулялі з сябрамі, хлопчыкі разам з баларамамі паскардзіліся Яшоды, што Крышна еў гліну. Пачуўшы гэта, Яшода схапіла Крышну за руку і спытала: дарагі Крышна, чаму ты крадкам еў зямлю? Глядзі, усе твае сябры нават Баларама на цябе. Спалохаўшыся гневу маці, Крышна адказаў: матух, гэтыя хлопчыкі і мой старэйшы брат Баларама кажуць мне праўду. Я не еў ніякай гліны. Баларама, калі мы сёння гулялі, раззлаваўся на мяне і падвучыў іншых хлопчыкаў жаліцца табе. Яны ўсе згаварыліся і наскардзіліся, каб ты раззлаваўся і пакарала мяне. Калі ты думаеш, што яны кажуць праўду, паглядзі мне ў рот. Ты бачыш, я еў гліну ці не? Маці адказала: добра, калі ты сапраўды не еў гліну, адкрой рот, я пакажу. Калі верхоўная асоба Бога Крышна пачуў гэтыя словы, ён неадкладна адкрыў рот, як зрабіў бы любы іншы хлопчык. І тут Яшода ўбачыла ў яго роце ўсё хараство сусвету. Уся касмічная прастора, усе бакі свету, усе горы, выспы, акіяны, моры, планеты, паветра, агонь, месяц, зоркі. Акрамя месяца зоркі яна ўбачыла усе стыхіі. Ваду, з усімі яго вытворнымі пачуццямі, пабугаі, якія ідуць таксама аб'ектамі пачуццяў, імі як гуль пахі. У роце Крышны таксама знаходзіліся прыгоны матэрыяльнай прыроды. Усе жывыя істоты, вечны час, матэрыяльная духоўная прырода, дзейнасць, свядомасць і розныя формы матэрыяльных цей. Яшода знайшла ў роце свайго Крышны ўсё неабходнае для існавання матэрыяльнага космасу. Яна таксама убачыла там сябе з маленькім Крышным на руках, якога яна корміць грудзьмі. Пры выглядзе усяго гэтага яе хапіў поўны глыбокі страх, яна не магла зразумець, ці бачыць яна гэта ў сне, або перад ёй на яе стала нешта незвычайнае. Яна прыйшла да думкі, што ўсё гэта альбо сон, альбо гульня ілюзорнай энергіі верхоўнай асобы Бога. Ёй здалося, што яна звар'яцела, і таму ёй з'явіліся гэтыя відзяжы. Потым яна падумала: магчыма, маё дзіця валодае нейкай незвычайнай містычнай сілай, таму я прыйшла ў замяшанне, калі ўбачыла ў яго роце ўсе гэтыя цуды. Я павінна пачціва схіліцца перад верхоўным Господам, якога нельга зразумець ні свядомасцю, ні розумам, зразумець, замячыся кармічнай дзейнасцю,
богодаючыся філасофскім рассужданнем перад тым, чье разнастайныя энергии ствараюць усё матэрыяльна і духоўна. Пад уплывам ягонай энергіі мы атасамляем сябе з матэрыяльным целам і з усімі, што з імі звязана. Я схіляюся перад тым, сказала себе Яшода, чья иллюзорная энергия примушает меня думать, что Махараджа Нанда мой муж, а Кришна мой сын, что все, чем володает Махараджа Нанда, належит мне, а все сухишные жонки мои подданные. Все эти помылки выкликаны иллюзорной энергией Верховного Господа. Я узнал, что до молитвы прошу, как он все доберегал меня. Покуль Яшода отдавалась высоким философским раздражанием, Господь Кришна накинул на покров своей внутренней энергии, и я снова начала отшивать матчины почуття. Матухна Яшода тут же забылась на все свои мудрования и почала ставиться до Кришны як до сына. Она взяла его на руки и отчула пролив матчиной любови. И шикнулся познать Верховного Господа, вышедшую Панишады и Тантр-сутру, занимающуюся мистичной йогой и спостерегающей философию Санхи. Яшода шкачила Кришну своим детем. Несумненно, Яшода здійснила вельми шмат набожных справ, там абсолютная истина Верховный Господь став ейным сыном и дозволил ее ярмить себе грудьми. Махараджа Нанда так само повинен был здійснить немало великих хвараприношению и набожных учинков для того, как Господь Кришна стал ягоным сыном и называл его батьком. Але дивно, что Васудеве Деваки не пришлось атрымаць асалоду дзіцячых гульняў Кришны, хоць ён быў і одним сыном. Дзіцячыя забавы Кришны да гэтага часу уславляюць вялікія мудрацы і святыя, але Васудеве Деваки не маглі цешыцца ім. Шукадева Госвами так патлумачыў прычыну гэтага ў размове з Махараджам Парыкшытам. Калі Господ Брахма захадаў лепшаму з васу, Дрону і ягоны жонцы Памітхара нарадзіць нашчадкаў, яны яму адказалі яму: «Дарагі бацька, мы звяртаемся да цябе да благословення. Зрабі так, каб калі мы ўсе зноў народзімся ў сусвеце, Господ Кришна у сваім самым прывабным дзіцячым веку паглынуў усе нашы пачуцці. Няхай наша любоў да яго будзе такой моцнай, што кожны, хто пачуе пра нашы зносіны з ім, без цяжкасці пераадолець цемру невуцтва і вырвецца з кругавароту нараджэнню смерцю». Господ Брахма пагадзіўся даць ім гэтае благаславенне, і ў выніку Дрона з'явіўся ў Врындавані як Махараджа Нанда, Радхара Яшода і ягонай жонкай. Так Махараджа Нанда і ягоная жонка Яшода, чыста даная верховная асоба Бога, атрымалі магчымасць праявіць сваю любоў да Господа, які стаў іхнім сынам. І ўсе гопі і пастухі, якія ўдзельнічалі ў гульнях Кришны, таксама кожны па-свойму любілі яго. Каб здзейснілася благаславенне, дадзенае Господам Брахмы, Господ Кришна разам з Баларамом сваім усемагутным увасабленнем прыйшоў гэты свет і явіў разнастайныя дзіцячыя гульні, даставляючы ўсім жыхарам Врындавана ні з чым не параўнальную духоўную радасць. На гэтым заканчваецца 8-я радачная, якая называецца «Відзеш сусветнай формы». Цудоўна! Што я магу сказаць? Шчыры дзякуй. Прыемна было слухаць. Усё вельмі добра. Можа, хто нешта хоча адзначыць, што запомніў з беларускага тэксту. Па-расейску то лёгка запомніць, а па-беларуску такія моманты. Интересно было, когда и Кришна, это хлопчик. Такое название интересное. А вы не ведали такого слова «хлопчик»? Ну, он же хлопчик, мальчик, хлопчик. Ну да, как-то, для Кришны это как-то не... Кришна и хлопчик. Ну да, может быть. Некое еще там было пытание. А почему Матухна Яшода? Матухна. Натиск не туди. Натиск не туди. Ну так, ёсць шмат слоў, якімі мы не сустракаліся ніколі, таму што мы ж не ведаем беларускай мовы дасканальна, таму некаторыя словы нам падаюцца такімі дзіўнымі ў параўнанні з рускай мовай. Але трэба ведаць, што ёсць розніца паміж рускай мовай і беларускай мовай. Нешта можа гучаць смешна, альбо недарэчна, але это наша мова, што зробіш? Трэба паважаць, цаніць такую мову. А я адзначу такі момант самога тэксту. Такое параўнанне ёсць цікавае, што мудрацы розныя, йогі,
розныя трансцэндэнталісты прыкладаюць шмат намаганняў для таго, каб спасцігнуць абсалютную ісціну. І у канчатковым выніку яны, адбываецца так, што нічога не дасягаюць. Медытуюць там як так, стараюцца, прыкладаюць зноў яшчэ раз намаганні, прыкладаюць, позы розныя робяць, йогаўскія, аскезы. А мы чытаем, глядзіце, чытаем, як Крышна поўз па нейкім там па каровіным гною, там яшчэ нешта такое ў хляву, і ўжо мы праводзім такую лёгкую, нецяжкую медытацыю на такія дзеі Крышны, і праз тое самае атрымліваем гэты досвед дзеяння абсалютнай ісціны і атрымліваюць гэтае духоўнае вызваленне. Вось такое цікавае параўнанне, што йогі стараюцца, нічога не атрымліваюць, а мы проста чытаем і праз гэта можам атрымаць такую вялікую выгоду. Такі момант значу. Што ў вас? Тут можно вспомнить про мышчика Бялізны, да? Які шмат правёў год медытацыі на тое, каб пабачыць Крышну. Ось, і ён яго пабачыў. Але так як ён не развіў осень, то Крышна яго просто по голове. Няма. Так. Да. Вот калі Крышна даў яму шанец аддай мне бялізну. Ось. І он што сказаў? Гэта камсы. Я слуга камсы. Так, страціў шанец свой вялікі. І быў яму і бабачыў, і шанец атрымаў. Ён как бы атрымаў вызваленне матэрыяльнае, але не атрымаў самае галоўнае. А самае галоўнае і скрозь пальцы ўцякло. Не атрымаў. Так, падмалочны прабак. Дзякуй. Дзякуй вам за гэту узгадку эту добрую. Вось. Добра тады. Калі ўсё, дык ўсё. А можна я яшчэ? Што там нас? Так, конечно. Не саромейцеся, говорите. Я адчула, што калі слухаеш гульні Крышны на беларускай мове, то гэта прастата гэтых падзей адчуваецца яшчэ больш. І так, знаеце, салодка і прыемна, як у бабулі у вёсцы. Гэта ўсё было, цяпер толькі это ўсё духоўна. Дзякуй вялікі, падмалочна праву. А мне яшчэ пытанне. Вось тут казалось, што пра Крышну, што ён быў белага колеру, чырвонага, так? Жоўтага. А дзе зялёны рама? Хто ведае адказ на гэта пытанне? Можа, хто з прысутных ведае? Просто я, напэўна, я ўжо недакладна памятаю. Здаецца, такія асноўныя колеры, які прыходзяць, это менавіта тыя, якія адзначаны в этом тэксце. Вось канкрэтна такія. А ўжо там зялёны ды іншыя, там бясконца мноства розных колераў, але вось это асноўныя, напэўна. Здесь трэба пашукаць. Калі я знайду, так можна там у чаце выкласці. Тогда хто які колер? Белы колер гэта хто? Чырвоных колер тады хто? А ёсць і гэта так, я ўжо не вспомню. Ёсць напісваецца, хто якога колеру. Здаецца, ёсць. Это трэба ўжо, як у тэксце было вельмі дасведчаныя браманы, каб пра гэта сказалі. Пра ўсе гэтыя нюансы. Это в этом описывается, где явление Кришны в главе в этой, где описывается, кем были деваки там и так далее. Махчиво. Белый Падманабха. Так. Да, это юга-аватары вот эти перечисленные. А Господь Рама, он вроде бы не был юга-аватары. Докладно так. Там другое. Парамахан. Дякую вам. Там, где описывается, как они были Сутапа в Ришне, буквально пару глав назад. Акрура, Хари Кришна. Рыбол. Мы можем потом знайсці гэты момант,
Калі хтосьці знойдзе, скажыце, у якой частцы, дзе просто можна будзе перакласці тады. Хай будзе нам. Это первое явление Кришны, там, где описывается, да, кем были Васудева и Деваки. Ну, добра. Трэба уважліва пераглядзець тады. Вы бачыце, якая у нас медитація ўжо пайшла на все эти нюансы. Все это тонкости. Вельмі цудоўна. Да, так, Акрура пробу. Дякую Богу. Дякую Богу. Бог нам радіць. Так, добра. Якая наступная частка будзе? Хто вызначае? 9-я? 9-я? Не, 8 мы прочитали. А будет 9-я, так? Кто будет читать? Радхана Прабу, може, ви тоді 9-ю? Хорошо.